Ці было у вас такое, што вы з сябрамі спакойна гуляеце, хоць свято выбраў усім камфортна і весела, і тут нехта прапаноўвае пайсці на занятбанку, якой баіцца ўвесь горад? Не? Значыць, з гэтай гульні вы такі досвед атрымаеце. Вітанкі, мяне завуць Алі. Асабіста мяне пару разоў запрашалі на такое, перадаю прывітанне сваім сяброўкам, але я кожны раз адмаўлялася, бо, па-першае, прызнаю, што проста баюся, а па-другое, навошта мне кудысьці хадзіць, калі ёсць такая цудоўная гульня, як дом нідзе. Менавіта пра яе я вам сёння і хачу распавесці, бо лічу, што яна сапраўды вартая вашай увагі. Аднак перад праглядам гэтага відэа я рэкамендую паглядзець 2 мінулых, у асаблівасці апошняе. Вы можаце знайсці іх па спасылках у замацаваным каментары альбо ў плейлісце гульні Dark Dome. Ну, здаецца, ўсё самае важнае сказала, таму прыемнага прагляду. Дом нідзе гэта трэцяя гульня Dark Dome, што выйшаў у лістападзе 2020 году. Як я і казала ў мінулым аглядзе, ва ўсіх гульнях, пачынаючы з гэтай, гульцу даецца магчымасць знайсці некалькі нейкіх істот. І пры знаходжанні кожнай у канцы можна будзе пабачыць арцік з віншаваннем ад асноўных персанажаў. У доме нідзе гэтыя істоты такія ж, як у справе аб прывідзе, 9 совышак, і пры месцазнаходжанні кожнай распавяду ў частцы пасля сюжэта. У мінулым відэа я даволі падрабязна распавядала свае эмоцыі ад музыкі, таму і сёння таксама хачу гэта зрабіць. Усе саундтрэкі дома нідзе зайграны на розных музычных інструментах, галоўным з якіх з'яўляецца скрыпка. Самая галоўная мелодыя даволі добра перадае таямнічую атмасферу, што асабіста для мяне з'яўляецца велізарным плюсам. Каб поўнасцю прайсці дом нідзе, вам спатрэбіцца ў сярэднім 30-40 хвілін. Хаця, хутчэй за ўсё, большую частку часу вы будзеце блукаць па лакацыях, бо пакояў у доме шмат, і запомніць, дзе які знаходзяцца, атрымоўваецца толькі пад канец. Кажучы пра лакацыі, хачу ўвогуле адзначыць візуал. Мне вельмі падабаюцца дызайны персанажаў і месц. Сюжэт дома нідзе пачынаецца з гісторыі аб тым, як даўным-даўно ва ўжо вядомым нам схаваным горадзе жыла вядзьмарка. Аднойчы мясцовыя жыхары злавілі яе, а ў дзень яе суда яна наклала на горад праклён. Вы больш ніколі не пабачыце мяне, але застануся з вамі. Я валодаю душой кожнага, хто падыдзе да майго дому. Пасля гэтага яна загадкава знікла, і ніхто яе больш не бачыў, а рэшткі ейнага дому дагэтуль стаяць на ўзгорку. Паводле чутак, некаторыя людзі зайшлі туды і зніклі, а іншыя сцвярджаюць, што гэта проста стары і пусты дом. Менавіта таму ў мінулым аглядзе я прасіла вас запомніць домік на фотцы Міі і Анны. Справа аб прывідзе выйшаў наступны пасля дома нідзе, і, на мою думку, гэта прыкольная адсылка. Трое сяброў вырашаюць зайсці ў дом і праверыць, ці легенды праўдзівыя. І пакуль двое з іх, Бран і Лурэль, бачаць пусты дом, наша галоўная гераіня Адрыя бачыць у ім кучу розных рэчаў. Яна абарочваецца, а сяброў хоп, і ўжо няма. Выйсці з дому не атрымаецца, і з гэтага моманту пачынаецца сама гульня. Па ходзе пошукаў розных рэчаў у тых пакоях, што нам пакуль даступныя, Андрэй натыкаецца на завешаны тканіны партрэт над камінам, а на партрэце прыгожая дзяўчына з рознакаляровымі валасамі. Не памятаю яе. Я бачыла яе сёння днём на плошчы. Яна зачапіла маю ўвагу, і я падышла бліжэй. Адрыя! Але я адразу сышла. Цікава, хто яна і што тут робіць ейны партрэт? Мы вырашаем некалькі загадак, паралельна парачку разоў бачачы нейкія вядзьмарскія прыколы. Я шчыра не ведаю, як гэта яшчэ можна акрэсліць. Дарэчы, яны будуць з'яўляцца на працягу ўсёй гульні. Урэшце рэшт знаходзім бэзавы крышталік, які ўстаўляем у рамку партрэта, пасля чаго апошні пачынае свяціцца, Адрыя дакранаецца да яго і перамяшчаецца ў іншае вымярэнне. Добрый дзень, я так усцешаная, што вы тут. Прашу, дапамажыце мне знайсці майго кота. Хто вы і што гэта за месца? Мяне завуць Мерыдыя. Я могу дапамагчы вам выбрацца адсюль. Чаму б вам не пайсці са мной? Я не змагу выбрацца. Прашу, знайдзіце майго кота. Ведаеце, гэтыя адчайныя пошукі коціка нагадалі мне гісторыю адной дзяўчынкі з іншай культавай гульні. І, забегаючы наперад, хачу сказаць, што кот Мерыдыі таксама чорны. Мы вяртаемся ў нашу вымярэнне, вырашаем пару загадак і адчыняем для сябе праход на гарышча, дзе на століку ляжыць вялікая чырвоная кніжка. І Адрыя робіць акцэнт на тым, што ўжо недзе бачыла сімвал на ёй. Таксама на гарышчы аказваецца яшчэ адзін партрэт. Хвілінку, я бачыла яго раней. Сёння зранку ў бібліятэцы. Гэта ён. Ён глядзеў на мяне, таму сышла. Што ён тут робіць і хто гэта? Пасля гэтага, не без дапамогі Мерыдыі, мы знаходзім яшчэ адзін крышталік, а па старой традыцыі ўстаўляем яго ў карціну. Зноў, ідзея на гэты раз. Добрый дзень, сюды даволі даўно ніхто не прыходзіў. Ці не маглі б вы дапамагчы мне знайсці мой капялюш? Хто вы? Мяне завуць Дэліан.
Я вялікі фокуснік. Дзе мы, як нам выбрацца адсюль? Я не магу сысці, але магу дапамагчы вам. Мне патрэбны мой капелюш. Прашу, прынесіце яго мне. Падчас пошукаў чагосьці карыснага знаходзім у ваннай вяроўку, на жаль, бо на шчасце без мыла і задліка побач. У вымярэнні Мерыды глядзім у магічны шар, што знайшлі ў маленькай шафцы ў вымярэнні Дэліана. У шары бачым, як усё выглядала для сяброў Адры. А менавіта яны проста пабачылі пусты дом і, заўважыўшы, што іх сяброўка знікла, вырашылі сысці, каб паклікаць на дапамогу. Пасля чаго ў нас пачынаецца гульня, што нагадвае сумяшчэнне даганялак і хованак з трусікам, якога мы бачылі на тэлевізары ў вымярэнні Дэліана. Апошняй кропкай гэтай гульні аказваецца напаўжывая лесвіца ў вымярэнні Мерыды, якую трусік ламае ў край. Наверх нам трэба патрапіць любым спосабам, таму мы знаходзім гэты спосаб. На гарэшчу Мерыды аказваецца адкрывальнік, дзякуючы якому мы адчыняем рыбную кансерву, закідваем змесціва ў кацёл і нарэшце знаходзім коціка. Бярэм, аддаем яго Мерыды, якая ў якасці падзякі дае нам нейкі ключ і дапамагае з яшчэ адной загадкай. Ключ дапамагае адчыніць шафку на гарэшчу вымярэнні Мерыды, а там знаходзіцца капелюш Дэліана. Мы аддаем знаходку ўладальніку, мужчына просіць нас прайсці за ім, каб паказаць фокус і даць яшчэ парачку патрэбных рэчаў. Дарэчы, у гэтай сцэне Дэліан ішоў з такім тварам і ў такім асвятленні, што ў момант першага праходжання я была ўпэўнена, што ў выніку ён яшчэ згуляе сваю ролю як адзін з антаганістаў. Але, на шчасце, гэтага не адбылося. Дзякуючы тым штукам, што нам даў Дэліан, у нас атрымоўваецца падняць крышку, якая прыкрывала калодзеж. І ведаеце, я казала, што міні-скрымераў будзе шмат на працягу ўсёй гульні. Насамрэч, у нейкі момант ты іх звыкаешся, і табе ўжо ўсё роўна. Але, сука, блядь, гэты цень у калодзеж пужае мяне кожны раз. Андрыя кладзе ў вядро прывязаную да вяроўкі нейкую фігурку. Апускае ўсё гэта ў калодзеж, а там унізе нехта мяняе фігурку на ключ. Дарэчы, раю вам запомніць гэты момант на будучыню. Ключ аказваецца да той самай кніжкі на гарышчы ў нашым вымярэнні. Андрэй адчыняе яе, і акрамя адсылкі да адной іншай гульні і малюнка ўжо вядомага нам сімваля з надпісам «Імітаваць», там аказваецца яшчэ і заклінанні і патрэбныя інгрэдыенты, каб прыбраць сцяну з шыпоў, за якой якраз Андрэй і не можа выйсці з дому. Мы адрываем патрэбны ліст, і асабіста ў мяне ўжо былі сабраны патрэбныя рэчы, таму проста кладзем іх перад дзвярыма і чытаем заклінання. Шыпы прападаюць, але Андрэй ўсё яшчэ не можа выйсці з-за празрыстай сцяны. Адчайна нагінаецца і заўважае на сваю шыю медальён, пасля чаго ўзгадвае, як атрымаў яго ад Мерыды, а Дэліан бярэ кніжку з гэтым жа сімвалем. Да таго ж, медальён быў на кніжцы з заклінаннямі. У дом заходзяць паліцыянты і, нічога не пабачыўшы, вырашаюць сысці. З гэтага моманту можа адбыцца адна з дзвюх канцовак. Калі за 10 секунд мы нічога не зробім, то вядзьмарка з усмешкай павесіць партрэт спалоханай Андрай, пасля чаго ператворыцца ў яе. Гейм-овер. Але, калі пасля кат-сцэны мы возьмем малаток, што атрымалі ад Дэліана, і націснем на медальён, то Андрэй разаб'е яго і здолее ўцячы. І вось так я змагла выбрацца і сустрэцца са сваімі сябрамі. Але Мерыда і Дэліан, яны ўсё яшчэ ў зняволенні. Магчыма, аднойчы я змагу ім дапамагчы. Каб яны выбраліся з гэтага дому. Гэты стары дом з такой колькасцю дарог. Але гэта вядзе ў нікуды. Пасля чаго нам даецца шанец зноў зайсці ў дом, каб адкрыць яго на сакрэт. Мы заходзім, калі вы сабралі ўсіх совушак, то зможаце націснуць на статуэтку і паглядзець на арцік з віншаваннем, пасля чаго з'явяцца дзверы. Варта заўважыць, што наогул яны былі адкрытыя толькі ў Дэліана. У Мерыды яны былі забітыя дошкамі, а ў праўдзівым вымярэнні дык наогул замураваныя. Тое, што ў Дэліана было ў ваннай, у рэальнасці аказваецца пакоем вядзьмаркі. Вырашыўшы літаральна адну простенькую загадку, мы атрымоўваем доступ да чагосьці накшталт дзённіка. Мяне выявілі. Я ведала, што гэты дзень прыйдзе. Цяпер яны ведаюць, хто я насамрэч, але я была гатовая. Калі маё заклінанне аказалася правільным, яны падумаюць, што я знікла назаўжды, але мне трэба перамяшацца сярод іх. Я мушу знайсці спосаб заставацца незаўважнай. Я распрацавала новае заклінанне, што было мне патрэбна. Дзякуючы гэтаму я змогу хадзіць сярод людзей без таго, каб быць раскрытай. Мне проста патрэбна цела. Маладое цела. Мяне атрымалася прывабіць яе. Яна зайшла ў дом, думаючы, што ён закінуты. Заклінанне спрацавала цудоўна. Мяне атрымалася замкнуць ейны дух у іншым вымярэнні і пакінуць ейнае цела. Але толькі яе недастаткова. Мне трэба болей. З целам Мерыды было лёгка завесці яго ў дом. Заклінанне спрацавала на ім. Ягонае цела вельмі карысна для мяне.
Я замкнула яго на духу іншым вымярэнні. Я мушу імкнуцца да большых. Так мне будзе лягчэй згубіцца сярод людзей. Гэтая цева выглядае цікава. Я буду старанна сачыць за ёй. І менавіта на гэтым скончваецца гульня «Дом нідзе». Ну а зараз я б хацела хуценька распавесці вам, дзе хаваецца кожная сава. У вымярэнні Мерыды націскаем на камін, побач з якім яна стаіць. Глядзім на пацучка, націскаем яшчэ раз і бачым у дымаходзе саву. Усё ў тым жа вымярэнні выходзім ва ўнутраны дворак. Падыходзім да краю, націскаем на правую частку экрана. У вымярэнні Дэлі націскаем на сінюю цэглу ў лесвіцы. У Мерыды пасля прагляду гісторыі, што здарылася з сябрамі Адры, яшчэ раз націскаем на магічны шар. У Дэліна, калі паставім антэну на тэлевізор, па чарзе некалькі разоў націскаем на некаторыя кнопкі. У тым ж вымярэнні на гарышча адчыняем адно вакно і зноў націскаем у правай частцы экрана. Ва ўнутраным двары ў рэальнасці глядзім налева і націскаем на белае дрэва. На гарышчы вымярэнні Мерыды поўнасцю гартаем усе кніжкі. Калі праз бінокль глядзім у вакно на гарышчы ў рэальнасці, націскаем таксама на пячору. Як я і сказала, калі вы знойдзеце ўсіх совушак, то ў канцы зможаце пабачыць прыгожы гад з віншаваннем. Перш за ўсё хочу сказаць вось што. Ведаеце, калі ў мінулых гульнях у галоўных герояў яшчэ была хоць нейкая, можа вельмі сумнеўная, але матывацыя заходзіць у дзіўныя месцы, то бок Грэн Варсон займаўся расследаваннем, Дэн хаця б проста адчуваў, што яго адтуль нешта заве. То Адра і ейныя сябры, Лора і Лебран, проста па прыколу зайшлі. І з аднаго боку гэта вельмі тупа, але з іншага даволі рэалістычна, улічваючы цягу людзей, асабліва моладзі да нейкіх невядомых прыгодаў. Skip. But when does this game get good? Асабіста мне вельмі падабаюцца дызайны Мерыды і Дэліна. Акрамя таго, што яны вельмі прыгожыя, па іх не самай сучаснай вопратцы можна зразумець, што хутчэй за ўсё яны знаходзяцца ў сваіх вымярэннях дакладна не першае стагоддзе. Плюс гэта тлумачыць, навошта вядзьмарцы было патрэбна шукаць новых ахвяраў. Хаця я зараз падумала, прыйшла да адной несутыкоўкі. Чаму за гэты час ніяк не змяніліся Мерыда і Дэліан плюс-мінус лагічна? Судзячы па ўсім, час вымярэння застывае ў тым моманце, калі ўладальніку ім аказаўся. Але ў такім выпадку, што ўсіх гэта як мінімум дзясяткі, а як максімум сотні гадоў рабіў кот Мерыды. Чаму з ім усё добра? І гэта прыводзіць да думкі, што, магчыма, нам трохі не хапіла бэкграунду іншых персанажаў. Асабіста я з радасцю прачытала больш дэтальныя гісторыі, як Мерыда і Дэліан трапілі ў пастку вядзьмаркі. Трохі праспалерую, але ў іншай гульні Dark Dome, яшчэ адзін цень, калі быць дакладней, быў момант, калі галоўны герой апавядаў пра сваё мінулае. І гэтым флешбэкам мы нават гуляліся, а не проста чыталі. Але паміж домам нідзе яшчэ адным ценем больш за 2 гады розніцы, таму параўноўваць іх трохі некарэктна з майго боку. Так што лічыце гэта ўжо за просты даёб. І, не гледзячы ні на што, думаю, асабіста ў мяне дом нідзе гэта самая любімая гульня Dark Dome. Якая ж у гэтага ўсяго мараль? Ёсць шмат больш цікавых месцаў для шпацыру з сябрамі, чым закінуты дом вядзьмаркі або ў магілкі. Ну, а на гэтым у мяне на сёння ўсё. Хочу нагадаць, што у мяне ёсць тэлеграм-канал з цудоўнымі мемамі зняшкамі, дзе я выкладаю спасылкі на новыя відэа, як толькі яны выходзяць, нават калі гадзіны начы. Дзякуй за прагляд, з вами была Алі, мой кот Трэмор, і да сустрэчы!